Затрымалі 7 топ-менеджераў МТЗ і Белазу. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў іх падазраюць у маштабнай злачыннай дзейнасці атрыманні хабараў. Вітаю, я Александр Пуціла, у эфіры «Аб'ектыў». І што яшчэ ў выданні? Мігранты на мяжы Польши и Беларуси шукаюць выйсце з пасткі. У этих людей права подать ходатайство на статус беженцев Республики Беларусь. Еще одна альтернативное общество – это добровольное возвращение на родину. Адказ на створаны Лукашенком мігранцкі калапс будзе жорсткім. Тыя людзі ды кампаніі, якія актыўна ўдзельнічаюць у гандлі людзьмі, трапяць пад санкцыі незалежна ад іх месцазнаходжання на планеце. Чэмпіёнку свету і найлепшую спартоўку Беларусі 2019 года штрафавалі больш чым на $1000. В принципе, очевидна ситуация, что это не рядовой гражданин, а публичный человек, который достаточно однозначно высказал свою позицию по отношению к происходящему в Беларуси. И это не что иное, как месть. Лагер мігрантаў на беларуска-польскай мяжы наведалі прадстаўнікі гуманітарных арганізацыяў замежнікам, якія спрабуюць нелегальна трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Параілі два варыянты выхаду з сітуацыі: або прасіць прытулку ў Беларусі, або вяртацца дадому. Падрабязнасці у Ірыны Корніенкі. Очень много женщин беременных на 8-9 месяце. Мы никуда не денемся, они, наверное, будут рожать у нас. Лукашенко заступіўся за цяжарных курдскіх жанчын, якія тэарэтычна могуць перабываць у лагеры мігрантаў на беларуска-польскай мяжы. Ён прапанаваў адправіць дзяцей мігрантаў у беларускія санаторыі, а астатнім, нібыта турыстам з усходу у стыхійным лагеры на мяжы, выдаць дровы. Могут и вреда нанести немало, поэтому у нас хватает этих сухих дров, надо привезти туда и сложить им, пусть они там разжигают эти огни, костры и так далее. На загад Лукашэнкі памежная служба дазваляе мігрантам праходзіць у памежную зону без дакументаў, рабіць там фота і відэа, паліць вогнішчы, псаваць памежную інфраструктуру, начаваць, спрабаваць незаконна перайсці мяжу. І гэта яшчэ не поўны спіс дзеянняў, якія забароненыя грамадзянам Беларусі, але чамусьці дазволеныя замежнікам. Дровосек. О. Дрэвы і бярвення мігранты выкарыстоўваюць не толькі дзеля распальвання вогнішчаў. Яны іх кідаюць на польскі плот, каб пранікнуць у Еўропу. За мінулую ноч 150 мігрантаў спрабавалі прарвацца праз польскую мяжу пры дапамозе сілы. Агулам за апошнія сотні польскія памежнікі спынілі больш за 450 спробаў незаконнага мінання мяжы з беларускага боку. У ваколіцах Шудзялова адбыўся яшчэ адзін напад мігрантаў на жаўнера. Яго ўдарылі бервяном у грудзі. Ён зрабіў 2 папераджальныя стрэлы ў паветра. З жаўнерам усё добра. Агрэсіўныя нападнікі адышлі ў бок Беларусі. Раніцаю вялікія натоўпы так званых турыстаў з усходу былі заўважаныя ў сталіцы ля галерэі Менскі палацу спорту. Людзі не хаваюць, што таксама накіроўваюцца ў стыхійны лагер на мяжы. На відэа з беларуска-польскай мяжы мігранты несуць чалавека на насілках. Голас за кадрам паведамляе, нібыта гэты чалавек памёр. Польскі бок ведае пра мінімум 9 смерцяў у лагеры мігрантаў. Маўляў, яны сталі ахвярамі пераахалоджвання. Надо им подать заявление по азилу, чтобы получить законную возможность переживания в Евросоюзе. Это все. Но они прибыли в Беларусь легально, они там как туристы. Это невозможно, чтобы туристы, которые незаконно перешли границу между Польшей и Белоруссией, получили эту возможность. Сёння ў лагер мігрантаў прыехалі прадстаўнікі Вярхоўнага камісара ААН у справах уцекачоў у Беларусі, Міжнароднай арганізацыі міграцыі і Беларускага чырвонага крыжа. Ситуация очень катастрофическая. И через день это будет еще катастрофичнее, я думаю. Поэтому надо что-то делать. Гуманитарную помощь мы уже начали предоставлять через Красный Крест. У этих людей права подать ходатайство на статус беженцев Республики Беларусь. Еще одна альтернативное общество – это добровольное возвращение на родину. За гуманітарную дапамогу ў лагеры мігрантаў ледзь не пачалася бойка.
3 ночы грамадзяне краінаў Блізкага ўсходу жывуць у намётах на беларуска-польскай мяжы. Тэмпература ўначы апускаецца ніжэй за 0. Цяпер у лагеры больш за 3000 асобаў, у тым ліку 500 дзяцей. Амбасада Іраку ў Расіі заявіла пра намер арганізаваць эвакуацыйныя рэйсы для грамадзянаў краіны, якія захраслі ў Беларусі. Ірына Карніенка, Белсат. Еўразвяз адкажа на арганізаваную масавую нелегальную міграцыю новым пакетам санкцыяў. Ужо ў гэты панядзелак Лукашенко пагражае ў адказ еўразвязу перакрыць газаправод і задзейнічаць расійскія войскі пра імклівую эскалацыю канфлікту. Ярослаў Стешык. Якімі будуць новыя санкцыі супраць рэжыму Александра Лукашэнкі, міністры замежных справаў еўразвязу вызначаць ужо ў найбліжэйшы панядзелак падчас саміту ў Брусэлі, паведаміў міністр замежных справаў Нямецчыны, выступаючы ў Бундестагу. Тыя людзі ды кампаніі, якія актыўна ўдзельнічаюць у гандлі людзьмі, трапяць пад санкцыі незалежна ад іх месцазнаходжання на планеце. Апроч гэтага ёсць і іншыя варыянты, асабліва так званыя сектаральныя санкцыі, якія закранаюць цэлыя галіны эканомікі. Санкцыі могуць ударыць па авіякампаніях, якія масава перавозяць у Беларусь удзельнікаў нелегальнай міграцыі, у тым ліку па турэцкіх авіялініях і расійскім аэрафлоце. Яны свой удзел у трафіку адмаўляюць. Информация об участии или содействии ПАО «Аэрофлот» в организации массовой перевозки мигрантов на территорию Республики Беларусь не соответствует действительности. Еўрапейскім фірмам могуць забараніць прапаноўваць абсталяванне і фінансавыя паслугі нацыянальнаму аэрапорту Менск, а таксама здаваць у аренду самалёты для кампаніі «Белавія». Улады Беларусі выкарыстоўваюць мігрантаў як зброю супраць суседніх дзяржаваў. Гэта адбываецца ва ўмовах кепскага надвор'я і без доступу гуманітарных арганізацыяў. Скандальныя паводзіны беларускага рэжыму – гэта не тое, што Еўропа даруе. Адказнасць за арганізаваную масавую нелегальную міграцыю еўразвяз ускладвае на Александра Лукашэнку, а бліжэйшыя да нас суседзі яшчэ і на Владзіміра Пуціна, як галоўнага і актыўнага саюзніка Лукашэнкі. Раней казалі, што чым большая санкцыяў супраць Беларусі, тым большая яе залежнасць ад Расіі. Але мы дайшлі да пункту, калі наступствы мусяць быць яснымі. Таму я мяркую, што важныя эканамічныя сферы кшталту беларускай калійнай прамысловасці мусяць быць пад санкцыямі ўжо цяпер. Большасць еўразвязу падтрымлівае гэта. Вашынгтон у каардынацыі з Брусэлем таксама рыхтуе новыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, але якія ў Белым доме пакуль не кажуць. Санкцыйныя дзеянні – гэта не тое, пра што мы папярэджваем, але пакуль рэжым адмаўляецца паважаць міжнародныя абавязкі ды пагадненні, пакуль падрывае сваімі дзеяннямі мір і бяспеку ў Еўропе, пакуль працягвае рэпрэсіі і жорсткае абыходжанне з людзьмі, якія хочуць жыць ва ўмовах свабоды, мы працягнем ціснуць на Лукашэнку і ягоны рэжым. Лукашенко на нарадзе з міністрамі прыгразіў перакрыць для палякаў і немцаў транзіт грузаў праз Беларусь і пастаўкі газу трубаправодам Ямал-Европа, які належыць России. Мы обогреваем Европу, они нам угрожают еще, что они закроют границу. А если мы перекроем природный газ туда? Лукашенко заявіў, што ў лагер мігрантаў на беларускай тэрыторыі хтосьці спрабуе перакінуць зброю і боепрыпасы. І загадаў КДБ, памежнаму камітэту і ўзброеным сілам кантраляваць войскі НАТО ў Польшчы. У Генштабе ўжо зрабілі рэзкую заяву адносна польскіх суседзяў. Сосредоточение 15 тысяч военнослужащих, танков, средств ПВО, другого тяжелого вооружения нельзя назвать адекватной реакцией на мигрантов у границы. Больше это напоминает создание ударных группировок войск. А нашим соседям мы бы посоветовали остановить истерию и оголтелый милитаризм. І наконт мілітарызму. Над Беларуссю ўжо лятаюць расійскія бамбавальнікі, здольныя несці ядравую зброю. Учора гэта былі Ту-22М3, а сёння расійскія Ту-160, якія адпрацавалі імітацыю бамбавання пад Ружанамі. Лукашенко паведаміў, што асабіста папрасіў аб палётах стратэгічных ядравых бамбавальнікаў Владзіміра Пуціна. Ярослаў Стешык, Белсат.
Нягледзячы на тое, што зараз увага сканцэнтраваная на міграцыйным крызісе, рэпрэсіяў унутры краіны супраць сваіх грамадзянаў менш не стала, сцвярджаюць праваабаронцы. Чэмпіёнку свету, экс-чэмпіёнку свету цяпер па лыжнай акрабатыцы Александру Рамановскую, якую напярэдадні затрымалі ў Менску, сёння штрафавалі на больш чым 2500 рублёў. І беларускі фонд спартовай салідарнасці ўжо абвесціў дабрачынны збор дзеля фінансавай дапамогі сумленнай спартоўцы. Ночына правяла за кратамі ізалятару часовага ўтрымання, цяпер Александра на свабодзе. Між тым, праваабаронцы прызналі сёння палітвязнямі яшчэ 18 асобаў. Зміцер Казакевіч. Чэмпіёнку свету ў лыжным фрыстайле Александру Рамановскую затрымалі ўвечары 10 лістапада ў Менску пасля трэнавання, а сёння пакаралі вялізным штрафам за налепку з пагоні на аўтамабілі 2610 рублёў. Славутая спартоўка правяла ноч у ізалятары. И это не что иное, как месть, потому что за наклейку на автомобиль бросать на ночь в ИВС на Крестина, ну это просто издевательство. Пра здзек і абсурд таксама кажа спартовец, былы тренер гандбольного клубу «Витязь» Константин Яковлев. Если брать какие-то вот параллели, да, и проводить и с нами, с белорусами, с людьми, которые выходили и высказывали свое недовольство, и взять вот этих туристов, которые сейчас приезжают к нам из Востока, я хотел бы понимать для себя, почему же тогда этих людей не задерживают. Але калі ў краіне, як той казаў, не да закону, то атрымліваецца, што і пытанняў няма, лічыць праваабаронца Павел Левинов. Это опять-таки нагнетание страха через известных людей на все остальное общество, но и с одной стороны. Со второй стороны, это унизить известных людей и сказать, что мы тебя сделали известным, мы тебя сделаем и, как говорится, безызвестным. Сябры Александры Рамановскай паведамілі, што чэмпіёнка ўжо ў дома і адчувае сябе добра. Зміцер Казакевіч, Белсад. І цяпер у нас на наброставай сувязі Берлін, дзе працягвае асвятляць візіт Святланы Ціханаўскай ў Нямецчыну карэспандэнт Белсату Сергей Падсасонны. Апладысменты ў Бундестагу, прыём прэзідэнтам Франкам Вальтарам Штайнмаерам, вячэра ў фондзе БМВ. Усюды гаворыць пра Беларусь і беларусаў. Міграцыйны крызіс дамінуе ў тэмах паездкі, але дэмакратычная лідарка нагадвае, што мы не можам забыцца і пра беларусаў, ды іхныя праблемы. На сустрэчы з дзеячамі культуры спадарня Святлана згадала і забітага мастака Романа Бондаренко, якога не стала год таму. Добрый вечар, Сергей, слухаем вас. Вітаю, Алесь, вітаю спадарства, адсюль з Берліну, і вось тут за маімі плячыма Бундестаг, дзе сёння з самай раніцы прагучалі авацыі для Святланы Ціханаўскай. Усе партыі гавораць адным голосам, што нельга паддавацца на шантаж Александра Лукашэнкі, нельга саступаць, і міграцыйны крызіс створаны афіцыйным Менскам. Святлана Ціханаўская правяла шырокія перамовы напярэдадні з кожным галоўным прадстаўніком з гэтых партыяў, таму тут няма падзелаў. Усе гавораць дастаткова жорстка. Пасля Бундестагу Святлана Ціханаўская накіравалася на сустрэчу з прэзідэнтам Нямецчыны Франкам Вальтарам Штайнмаерам. Гэтая сустрэча была запланаваная ад 11 гадзіны 30 да 12 мясцовага часу, то бок паўгадзіны, але працягнулася амаль што гадзіну. Як нам распавяла сама Святлана Ціханаўская, на гэтай сустрэчы панавала абсалютна цёплая атмасфера і зразуменне той сітуацыі, якая пануе ў Беларусі. І таксама, як прызналася прэзідэнт Нямецчыны, гаворыць таксама, што нельга уступаць у аніякія перамовы з Александром Лукашэнкам. Тут павінна быць адназначна цвёрдая пазіцыя. Таксама сёння шэраг сустрэчаў з прадстаўнікамі недзяржаўных арганізацыяў, і вось тут мы стаім насупраць сядзібы фонда БМВ, дзе ў гэтыя хвіліны адбываецца сустрэча і пазней вячэра. Таксама ў гэтай сядзібе, дзе цяпер знаходзіцца Святлана Ціханаўская і размаўляе пра Беларусь. Таксама вельмі шмат інтэрв'ю для замежных тэлеканалаў,
таксама літаральна вось тут і цяпер было хіба 3 тэлеканалы, якія хацелі ўзяць інтэрв'ю у Святланы Ціханаўскай. А сюды Святлана Ціханаўская прыехала таксама з сустрэчы, на якой вялося пра будучае беларускай культуры. Узнікла пытанне, ці гэта час і месца, каб размаўляць пра культуру, калі ў Беларусі крызіс і калі ёсць, як кажуць, больш сур'ёзныя праблемы. Але тут адназначна усе казалі пра тое, што крызіс крызісам, але культура – гэта галоўнае. Не забылася тут Святлана Ціханаўская падкрэсліць і тое, што ўжо заўтра гадавіна смерці Рамана Бандарэнкі, і таксама гаварыла ўвесь час пра тое, што кожнае жыццё, кожны беларус з'яўляецца важным, а міграцыйны крызіс не павінен нам перакрыць гэтую галоўную тэму палітычных вязняў і праблемаў у Беларусі. Вось такія падрабязнасці з Берліну. Заўтра візіт будзе завершаны. Алесь? Сергей Подсосоны з Берліну пра трэці дзень візіту Святланы Ціханаўскай. Дзякуй вялікі. Год таму жыхар Менскай плошчы пераменаў Раман Бандарэнка напісаў: «Я выходжу» у мясцовым тэлеграм-чаце і пайшоў бараніць убранне двара ад невядомых людзей, якія ўвечары прыехалі зразаць белыя і чырвоныя стужачкі з плоту на дзіцячай пляцоўцы. Людзі ў спартовай форме і масках агрэсіўна сустрэлі маладзёна, нанеслі яму некалькі удараў, схапілі і звезлі ў невядомым кірунку. Ноччу Раман трапіў у бальніцу, куды яго прывезлі ў цяжкім стане з пастарунку. На наступны дзень стала вядома, што хлопец памёр. Да сёння ніводны чалавек, датычны збівання і смерці Рамана Бандарэнкі, не прыцягнуты да адказнасці. Люди, помогайте! Люди, помогайте! Отпустите человека! Что вы творите, черти? Міліцыянт асоба недатыкальная. Гэта ёмістая фраза апісвае ўвесь сэнс селектарнай нарады Міністэрства ўнутраных справаў, запіс якой абнародавалі кіберпартызаны. Паседжанне адбылося 15 траўня 2020 года. Стагодня галоўная задача сілавікоў – караць усіх, хто супраць. Са спасылкаю на тагачаснага міністра ўнутраных справаў, так кажа першы намеснік управлення ўнутраных справаў Менскага аблвыканкама Віталь Козлов. Слова министра, которые кардинально изменяют наши подходы в работе по охране общественного порядка. И можете себе пометить в ежедневнике. Милиционер – лицо неприкосновенное. Любая форма воздействия насилия, будто физическая, будто психологическая форме наездов по телефону, оскорблений и так далее, должна пресекаться незамедлительно по всей строгости закона. И здоровых милиционеров со здоровым желанием работать мы делаем импотентов, которые будут переходить дорогу, чтобы компанию обойти, чтобы лишний раз в экстремальную ситуацию не попасть. Потому что заснимут, там начальники по ушам понадают, и нет никакой принципиальной позиции. Любой дебил, который подходит с этим телефоном, значит, должен сидеть в тюрьме. Земля под ногами должна гореть. И только он, значит, передачу
то не должны проходить ВВС, потому что там запрещенные предметы. Ну и так далее и тому подобное. Все должны узнать, что когда он сидел, его в жопу вперли, блин. Пранк ад беларускага супраціву. У дзень ветэранаў МУС звыш 300 даносчыкаў атрымалі лісты нібыта ад галоўнага ўправлення ўнутраных справаў Менгарвыканкаму з падзякамі ды прапановаю атрымаць 150 рублёў узнагароды. Было выслано несколько сотен писем. Фрунзенский район 100%, это я гарантирую, больше 100 писем выслал. Гораздо больше, я думаю. И вот, оно и неудивительно, там же придумали акцию, но работал весь город, и это было очень-очень классно. Ну а со стукачами, как они приходили туда в РВД, мы наблюдали вчера. Вот, где-то мы так прикидывали 10-15% из тех, кто получили эти письма, они пришли туда. Ситуация с мигрантами с каждым днем робится все больше напруженная, и не только уласна на мяжы с Польшей. Разгораются спрэчки вокол того, як успрымаць мигрантов и як до их ввогуле ставиться. Про гэта у программе размова с Валером Руселиком уже неўзабаве, а я развітваюся. Всего доброго.